Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў, ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю! Я Аліна, капітан каманды сярэдняй школы нумар 9 горада Гомеля. Са мной сёння гуляюць Анастасія, Крісціна, Злата, Дар'я. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску дружескі, па-беларуску. Ці верыце вы, што словы шырокія і далёкія – гэта прыслоўі? Колькі складоў у слове «адчыненае»? Назавіце год, калі праводзілася стратэгічная наступальная аперацыя «Багратіён». Як называецца сялянскі абутак, плецены з лыка, бяросты ці вяровак? У якім горадзе выпускаюць белазы? Працягніце прымаўку «навука не мучыць, а жыць». Згадайце псеўданім Кандрата Кандратавіча Атраховіча. Ці верыце вы, што альяс і глох – гэта назвы раслін? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Я набрала большую колькасць балаў, выбіраю катэгорыю «Мова» і буду гуляць 3. Я набрала другую колькасць балаў, выбіраю катэгорыю «Гісторыя» і гуляю другой. А мне засталася катэгорыя «Культура» і гуляю я першай. Мы пазнаёміліся з фіналісткамі. Першая з іх, а менавіта Анастасія, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста.
Анастасія, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый день. Анастасія, я ведаю, што вы вучыцеся ў 9 школе, а клас які? Я вучаніца 10 класа, кадэцкага класа. Мы ездзім на розныя спаборніцтва. Таксама вучым медыцыну, асновы безопасности жыццядзейнасці і строевая І падрыхтоўка. стравая падрыхтоўка ў вас ёсць. І падабаецца вам такое жыццё? Так. Ну што ж, поспехаў вам, у вас катэгорыя культура. І першае пытанне. Якая паэма стала дадаткам да незвычайнага падарунка папу рымскаму Льву X пудзіла звера ў 16 стагоддзі? І варыянты: «Магіла льва», «Над ракой Арэсай» і «Песня пра зубра». Я лічу, што гэта адказ «Магіла льва», Так. таму што тут гаворыцца пра пудзіла звера, а у льва яно вельмі пышнае. Таму я думаю, лічу, што гэта адказ «Магіла льва». А вось «Песня пра зубра» ці «Над ракой Арэсай». Вы, дарэчы, ведаеце гэтыя творы? Мы іх праходзілі Па літаратуры? Да. Усе гэтыя творы. А вось як думаеце, вось гэтыя паэмы «Магіла льва», «Над ракой Арэсай», «Песня пра зубра», якая з гэтых паэм была напісана раней, чым астатнія? «Песня пра зубра». Калі ўсё усведамляеце, ўсё разумееце, маё пытанне зноў. Якая, Насця, паэма стала дадаткам да незвычайнага падарунка папу рымскаму Льву X пудзіла звера ў 16 стагоддзі? Я лічу, што гэта паэма «Магіла льва». Я прымаю ваш адказ. Першую рэнесансную паэму аб роднай зямлі, «Песня пра зубра» склаў на лацінскай мове Мікола Гусоўскі. І менавіта гэтая паэма была дадаткам да падарунка ў выглядзе пудзіла звера. Гэта было пудзіла зубра. Вы памыліліся, Насця. Ну, нічога страшнага, ідзем далей. Дэбют Ісаака Дунаеўскага як аўтара музыкі да фільма адбыўся на беларускай кінастудыі ў 1931 годзе. Да якой карціны кампазітар тады напісаў музыку? Назвы карцін: «Першы ўзвод», «Людзі на балоце» і «Альпійская балада». Думайце, разважайце, Насця. Тут таксама трэба згадваць хаця б прыкладны час напісання гэтых твораў. Некаторыя з іх вам знаёмыя, мне здаецца. «Людзі на балоце» знаёмы. Знаёмы? А «Альпійскую баладу» чыталі? Не. Васіля Быкова творчасць яшчэ не вывучалі. Васіля Быкова праходзілі некаторыя творы, але «Альпійская балада» не. Не праходзілі. Ну, я просто вам падказваю, што «Альпійскую баладу» напісаў Васіль Быкаў. «Альпійская балада» не падыходзіць, таму што Васіль Быкаў пісаў у падчас Вялікай Айчыннай вайны. І з двух варыянтаў: «Першы ўзвод» і «Людзі на балоце», Насця, вы выбіраеце «Людзі на балоце». Добра, я прымаю, Насця, ваш адказ. Уладзімір Корж-Саблін, рэжысёр, здымаў першы гукавы фільм на беларускай мове і запрасіў у той час, у 1931 годзе, тады яшчэ маладога кампазітара Ісаака Дунаеўскага, напісаць музыку да гэтага фільма. І гэты фільм называўся «Першы ўзвод». Вы памыліліся. А ведаеце чаму? Таму што фільм «Людзі на балоце» быў зняты ў 1981 годзе. «Альпійская балада» у 1965. А мы разглядалі год 1931.
31. Настя, ідзем далей. У глыбокай старажытнасці продкі беларусаў былі язычнікамі. Якое з прапанаваных імёнаў называе бога сонца? Пярун, Дажбог ці Вялес? Ну, Пярун. Гэта бог агня, маланкі. І грому. Да. Не падыходзіць. Не падыходзіць. Так. Вялес зусім незнаёмы мне бог. А вот Дажбог я ведаю, то, што гэта бог сонца. Вы дакладна ведаеце адказ на гэтае пытанне. Гэта вучаць у якім класе? Гэта праходзіць у 6 класе. Я прымаю ваш адказ, Насця. Пярун – бог грому і маланкі. Гэта вы правільна адразу адказалі. Вялес, дарэчы, пра якога вы мала ведаеце, у славянскай і ў прыватнасці беларускай міфалогіі бог палявання, жывёлагадоўлі і багацця. А вось Дажбог – гэта бог сонца. Вы малайчына, Насця. Першыя 10 балаў у вашай скарбоначцы і наступнае пытанне. У якім месяцы адзначаецца свята беларускага народнага календара Грамніцы? Варыянты: жнівень, люты ці красавік. Ці чулі вы, Анастасія, пра такое свята народнае, як Грамніцы? Не чула. Ніколі не чулі. Ну, тады трэба ці у сябровак прасіць дапамогі, ці самой спрабаваць аналізаваць і здагадвацца. Может, помощь лучше команды? Можа і дапамога каманды. Дзяўчаткі, дапамажыце мне, калі ласка, адказаць на гэта пытанне. Нечаканы адказ, мне здаецца, для вас, далі вашы сяброўкі. Кожная з іх лічыць, што свята беларускага народнага календара Грамніцы адзначаецца ў лютым у апошні зімні месяц. Што скажаце? Я поўнасцю давяраю сваім дзяўчатам, сяброўкам, таму я выбіраю адказ Б, люты. Я прымаю ваш адказ, Насця. Свята Грамніцы не звязана са святамі, калі мы згадваем памерлых продкаў. Вось у гэтым была ваша памылачка. Грамніцы лічацца днём першай сустрэчы зімы з летам. А зіма з летам упершыню сустракаецца ў лютым. Малайчына, все правильно. Дзякуй вялікі, дзяўчаткі. 5-е пытанне. Гэты мастак зрабіў незлічоныя замалёўкі і эцюды краявідаў, гарадоў і мястэчак Беларусі. Многія архітэктурныя помнікі захаваліся толькі ў ягоных акварэлях і малюнках. Прозвішча мастака назавіце. Станіслаў Жукоўскі, Марк Шагал ці Напалеон Орда. Ці знаёмыя імёны гэтых мастакоў вам? Знаёмыя імёны – гэта Марк Шагал і Напалеон Орда. Згадвайце карціны Марка Шагала. Што вы ведаеце пра яго? Згадвайце карціны Напалеона Орды. Я лічу, што гэта адказ Марк Шагал. Марк Шагал. Ну, добра, я прымаю ваш адказ. Ну, сапраўды, Станіслаў Жукоўскі – гэта жывапісец. Ён не рабіў замалёўкі мястэчак, гарадоў, архітэктурных помнікаў Беларусі. Вось імя Напалеона Орды. Вам яно знаёмае са школьнай праграмы, аднак вы не змаглі згадаць яго творы. А гэта якраз замалёўкі і
эцюды краявідаў, гарадоў і мястэчак славутых мясцін Беларусі. Вы, Настачка, памыліліся. Правільны адказ – Наполеон Орда. Ідзем далей, апошняе пытанне. Салдат ля пераправы каля маленькай ракі. Ляжыць салдат вялікай славы, крывёй здабытай на вякі. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Пятрусь Броўка, Пімен Панченка, Янка Купала. Я лічу, што гэты твор быў напісаны ў перыяд Вялікай Адчайнай вайны, таму гэта не Янка Купала. Я лічу, што гэта Пятрусь Броўка. Гэта не Янка Купала і не Пімен Панченка, гэта Пятрусь Броўка, малайчынка. У вашай скарбонцы ўжо 30 балаў. І можна, Насця, дарэчы, колькасць гэтых балаў павялічыць. Для вас гульня можа працягнуцца на одно пытанне. Яно будзе без варыянтаў адказаў. Калі вы на яго адкажаце, то мы павялічым суму вашых балаў на тую суму, якую вы зараз паставіце на кон. Я хочу... Вы хацелі б пагуляць яшчэ? Так, хацелі б пагуляць. У вас 30 балаў. Колькі балаў вы ставіце на кон? 10. 10 балаў Настя ставіць на кон і атрымлівае пытанне. Назавіце беларускую жанчыну-касманаўта, якая была ўдастоена звання Героя Беларусі. Мой адказ гэта Марына Васілеўская. І гэта правільны адказ, малайчына. Надо было 30 ставіць. Вось трэба было 30 балаў ставіць, было б 60. Настя, я вас віншую, вы малайчынка, вы стараліся, 40 балаў вашы заслужана. Дашачка, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама вас вітаю. Даша, вы 10-класніца. Да. Колькі вам гадоў? 15. А якія прадметы вы любіце? Мабыць, біялогія і грамадазнаўства. Зразумела, добра. А кім жа бачыце сябе у будучыні? Ой, я яшчэ не ведаю. Не вызначылася? Не вызначылася, думаю. Ну, добра. Скажыце, калі ласка, а у чым ваша зацікаўленасць акрамя школьных прадметаў? Я люблю маляваць, слухаць музыку, танцаваць. Ну і цудоўна. Вы выбралі катэгорыю гісторыя. Першае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Рэшткі якога беларускага помніка абарончай архітэктуры 17 стагоддзя перад вамі? Гэта Крэўскі замак, Гродзенскі замак ці Смальянскі замак? Вы, дарэчы, па Беларусі падарожнічалі? Ну, можна экскурсія. Не шмат, але была дзесьці. У Гродні былі? Нет. Не, не былі. Штосьці мне падказвае, што гэта Смальянскі замак. Ну, добра, раз падказвае, значыць, трэба браць такі варыянт. Я прымаю ваш адказ, Даша. Добра. А сапраўды, Даша, гэта не Гродзенскі замак і не Крэўскі замак. Гэта Смальянскі замак, малайчына. Дарэчы, Смальянскі замак яшчэ называюць Белы Ковель. Замак, дарэчы, пабудаваны ў першай чвэрці 17 стагоддзя. Другое пытанне. Як раней называлася сельскае паселішча, абнесенае агароджай і размешчанае непадалёк ад больш буйнога населенага пункта? Ваколіца, слабада ці сяло? У нас з падказак гэта наяўнасць агароджы, так? І размяшчэнне непадалёк ад буйнога населенага пункта. Хочется выбрать между Б и В. Ці слабада, ці сяло. Да. А паколькі ваколіца вам не знаёма ўвогуле, вы яе не разглядаеце, так? Не. Вось дзіўная гэта якасць гульцоў ніколі не разглядаць тое, пра што яны ніколі не чулі. Даша. Так, давайте я поступлю так, вот, незвычайно. Давайте выберу ваколицу.
Я прымаю ваш адказ. Слабада – гэта тып буйнога сельскага пасялення, характэрны для феадалізму. Гэта не слабада і не сяло. Гэта ваколіца, малайчына. Мне вельмі падабаецца ваша рэакцыя. Вы так радуецеся, гэта цудоўна. Ну, так ці інакш, 20 балаў у вашай скарбонцы ўжо ёсць. Даша, разгледзьце, калі ласка, малюнак. У 1947 годзе беларускае прадпрыемства выпусціла сваю першую прадукцыю – надзейны, цягавіты грузавы аўтамабіль. А трэба вызначыць яго марку. Што гэта за аўтамабіль? БелАЗ, МАЗ ці МТЗ? Гэта ён изображен на... Так, гэта той аўтамабіль, які быў выпушчаны ў 1947 годзе беларускім прадпрыемствам. БелАЗ, МАЗ я ведаю, а вось МТЗ... 3, 2, 1, Даша. Пусть будзе МАЗ. Я прымаю ваш адказ. Гэты аўтамабіль стаў выпускацца з 1947 года. І гэта аўтамабіль МАЗ-200. Малайчына. Пакуль без памылак. Ідзем далей. Разгледзьце, калі ласка, партрэт. Хто гэта? Пазнаеце? Знаёмае. Знаёма. Але... Якое ваеннае званне на гэтым фотаздымку у аднаго з вядомых беларускіх дзеячаў культуры і літаратуры? Гэта Янка Купала. А, вось, што такое Гэта знакомае малады лицо. Янка Купала. Разглядайце яго пагоны. І там адна зорачка на пагоне. Вось трэба вызначыць па гэтай зорачцы, якое ж ваеннае званне у яго на гэтым фотаздымку. Варыянты: прапаршчык, падпалкоўнік ці фельдфебель. Фельдфебель такое. Не чула. Не чула. Што вы ведаеце пра Івана Луцевіча, які працаваў пад псеўданімам Янка Купала? Штосьці мне наводзіць на прапаршчыка. Мабуть, я слышала штосьці похожее в его биографии или вот когда читала про его. З трох: прапаршчык, падпалкоўнік, фельдфебель, вы выбираете Прапаршчык. Таму што фельдфебель вам не знаёмы, Знаёмы, а к сожалению. падпалкоўнік, на вашу думку, будзе больш зорачак на пагонах. Думаю, да. 3, 2, 1, ваш адказ. Прапаршчык. Я прымаю ваш адказ. Перад вами Іван Луцевіч, больш вядомы як Янка Купала. Гэты партрэт у гады Першай сусветнай вайны. І ён прапаршчык. Вы малайчына. Цудоўна. Пятае пытанне. У 1958 годзе у Беларусі быў закладзены новы населены пункт Новастаробінск. А якая назва была нададзена будучаму гораду праз год пасля яго заснавання? Гэта ўжо была іншая назва. Светлагорск, Салігорск ці Слаўгарад. Малады горад, які быў заснаваны ў 1958 годзе ў Беларусі. Называўся ён на той момант Новастаробінск, але праз год яго перайменавалі і далі іншую назву. Якую? Светлагорск, Салігорск ці Слаўгарад? Мабыць, спытаць у сябровак. У сябровак. Ну, гэта ваше права. Сяброўкі, дапамажыце, калі ласка, адказаць на пытанне. Адзінагалосна сяброўкі заявілі пра Салігорск. Кажуць, Даша, што Новастаробінск перайменавалі праз год пасля яго заснавання ў Салігорск. Вось тое, што я і не разглядывала. Тады Салігорск. Тады Салігорск. Вось так безагаворачна верыце сяброўкам. Я ім веру. Гэты горад узнік у сувязі з адкрыццём і распрацоўкай радовішча
калійнай солі ў Старобінскім раёне. Гэта горад Салігорск. Малайчына. Дзякуй вялікі за дапамогу. Вы ідзеце пакуль без памылак. І ў вас 6-е пытанне. Які з савецкіх танкаў перыяду Вялікай Айчыннай вайны на экране? І варыянты: ИС-1, НИ-1, БТ-7. Пусть будет БТ-7, так как я больше назв не ведаю. Танк названы у гонар Іосіфа Сталіна. Гэта танк ИС. І перад вами савецкі цяжкі танк ИС-1, названы ў гонар Іосіфа Сталіна. Вы памыліліся? Нічога страшнага, гэта адзіная ваша памылачка. А у вас на гэты момант, Даша, ёсць магчымасць павялічыць колькасць вашых балаў. Напэўна, не буду. Не. Не. Ну, добра, гэта ваша жаданне. Так ці інакш, я вас віншую, Дашачка, з цудоўным вынікам. Вы малайчынка. Дзякую. Аліна, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама рада вас вітаць. Аліна, раскажыце, калі ласка, на што, акрамя добрай вучобы, хапае часу ў 10-класніцы? У мяне хапае часу на шмат заняткаў. Я займаюся танцамі, праграміраваннем, більярдам. Зразумела. А раскажыце, колькі часу вы займаецеся, ну, напрыклад, танцамі? Танцамі я займаюся з самага дзяцінства. Я вельмі люблю танцаваць. Гэта народныя танцы ці сучасныя? Мяняліся стілі. Калісьці гэта быў класічны танец, зараз сучасны танец. Зразумела. А більярд якім чынам? Колькі гадоў? Я займаюся 3-й год більярдам. Мне вельмі падабаецца гэты спорт, успакайвае мяне. Так, пасля нервовай школьнай працы. Да. Так, і вы яшчэ сказалі, што і праграміраванне прысутнічае ў вашым жыцці. Да, вельмі люблю. Гэта пачалося з малодшых класаў у школе. Потым я пачала хадзіць на іншыя заняткі. Удзельнічаеце ў алімпіядах. Так, Аліна, ну вось шмат каму не хапае часу нават на адзін любым занятак, а у вас іх 3 і яшчэ ёсць, так? Якім чынам знаходзіце у графіку сваім такім сціслым? Я стараюся сумяшчаць гэтыя заняткі з вучобай і стараюся выдзяляць час і на вучобу, і на свае заняткі. Ну, гэта цудоўная якасць, вось так, як вы, арганізаваць сваё жыццё. Гэта цудоўна. Аліна, як і ўсім дзяўчаткам, якія ўжо пабылі на гэтай пляцоўцы, вам я жадаю перамогі. Дзякуй. Першае пытанне. У якім з прапанаваных слоў на месцы пропуску пішацца мяккі знак? І словы «меньше», «В'етнам», «ледзьве». Думайце. Ваши разважанні нам будуць цікавы, Аліна. Прымярайце мяккі знак у кожнае слова. Меньше. Падумайце, прымерце мяккі знак да кожнага слова, паспрабуйце. Вось што можа пісацца ў слове «В'етнам», што можа пісацца ў слове «меньше», у слове «ледзьве», калі ласка. У слове «ледзьве», мабыць, гэта памякчэнне ідзе ад літары «В». Яно мяккае. Суседняя мяккасць, вы думаеце? Суседняя мяккасць, да, таму можа памякчацца. В'етнам, вы думаеце, мяккі знак. В'етнам. Да. А ў слове «меньше»? Меньше гучыць, як трэба, але, мабыць, меньше без мяккага знака. Алін, я яшчэ хочу нагадаць, што у вас ёсць падказка. Ну, вы схіляецеся да якога варыянту? В'етнам,
з мяккім знакам, ці слова меньше, ці ледзьве з мяккім знакам? Я спытаюся у сяброў. У сябровак. Добра, гэта ваша права. Сяброўкі, дапамажыце мне адказаць на гэта пытанне. Мы атрымалі падказачку ад вашых сябровак. І гэта тое слово, якое вы увогуле не разглядалі. Яны гавораць, што менавіта ў слове ледзьве трэба пісаць мяккі знак. Не В'етнам і не меньше. Все ж таки ледзьве, да. Якім будзе ваш адказ? Мой адказ В, ледзьве. Я прымаю ваш адказ. Слухаем. Ён правільны, малайчына, Аліна. Мяккі знак у слове ледзьве пішацца. В'етнам пішацца з апострафам, а ў слове меньше адсутнічае мяккі знак. Цудоўна. Дзякую вам, сяброўкі. Аліначка, другое пытанне, увага. Які з варыянтаў адпавядае арфаграфічнай норме? Які з варыянтаў напісаны правільна? На жаль, асобна, позна. На жаль, разам, позна. На жаль, праз дэфіс, позна. Тут розніца ў напісанні слова «на жаль». Асобна, разам ці праз дэфіс. Як вы думаеце? Я думаю, гэта варыянт Б. На жаль, разам. Мне прымаць ваш адказ? Прымайце мой адказ. На жаль, позна, Б, разам. Добра, я прымаю ваш адказ. Аліна, вы памыліліся. На жаль, напішам асобна, коска, позна. Прабачце, але 10 балаў вам не налічым і пераходзім да разгляду трэцяга пытання. Да якога роду належыць назоўнік дзверы? Жаночага, агульнага ці не мае форму рода? Цяжка. Я думаю, дзверы, слова дзверы не мае формы роду, таму што не можа быць у адзіночным ліку. Толькі форма множнага ліку, так? Толькі форма множнага ліку. І не жаночы. Не жаночы. І не агульны. Не. Мой адказ В не мае формы роду. Добра, я прымаю ваш адказ. Ёсць такія назоўнікі, напрыклад, абцугі, акуляры, сані, крупы, грудзі. Гэта множналікавыя назоўнікі. І форму роду яны не маюць. Вы правільна адказалі. Добра. Аліна, чацвёртае пытанне. Якое лексічнае значэнне мае фразеалагізм «падбіты ветрам»? Што гэта значыць? Лёгка апрануты, рызыкоўны ці легкадумны? Лёгка апрануты, думаю, не падыходзе. Падбіты ветрам. Падбіты ветрам. Можа, кажух які-небудзь падбіты ветрам? Думаю, здесь якое-небудзь другое значэнне. Напрыклад, пераноснае, так? Да, рызыкоўны. Рызыкоўны, падбіты ветрам. А што Да, значыць як рызыкоўны яго- чалавек? Як яго ветер падбіў і рызыкоўны. Ага. Ці, мабыць, легкадумны. Лёгка апрануты, рызыкоўны, легкадумны. А я лічу, гэта не А, але вось рызыкоўны, легкадумны. Выбіраеце паміж Б і В. Да, І да чаго больш схіляецеся? рызыкоўны. А вось бывае ж, так кажуць, звычайна бабулі, у іх такое маўленне, узбагачанае вось гэтымі якраз фразеалагізмамі. Яны гавораць, што ты як ветер, так? Гэта больш значэнне легкадумны. 3, 2, 1. Аліна, Легкадумны. я прымаю ваш адказ. Фразеалагізм «падбіты ветрам» мае значэнне
Легкадумны. Малайчына. Аліна, а наколькі вы сябруеце з фонетычным аналізам слова? Люблю. Любіце разглядаць літары і лічыць гукі. Ну, давайте палічым. Колькі гукаў налічвае слова «якасць»? Варыянты 5, 6 ці 7. Якасць. Першая літара «я», «е», а два гукі. Так, лічыце. Ужо 2. К, А, С, Т. І мяккі знак. Мяккі знак, ён толькі памягчае «т». Ён не мае гуку. І колькі атрымалася у вас? 6 гукаў. Е, А, К, А, С, Т. 6 гукаў атрымалася. 6 гукаў, на вашу думку. А якім будзе адказ? Б, 6. Я прымаю ваш адказ. Колькі гукаў налічвае слова «якасць»? Аліна адказвае 6. І правільна робіць. Малайчынка. І апошняе пытанне. Які з варыянтаў напісання вы лічыце правільным? Нягледзячы з літарай «я» і разам у вочы, нягледзячы у вочы неасобна ці не асобна гледзячы ў вочы. Як напішам? Я думаю, гэта дзеепрыслоўе, таму асобна, не гледзячы ў вочы. Тое, што асобна, гэта вы ведаеце дакладна, так? І тут у нас ёсць два варыянты. Нягледзячы ці не гледзячы асобна? Не гледзячы. Не гледзячы. У гэтым прыкладзе мы маем справу з напісаннем часціцы «не» з дзеепрыслоўем, якая з названай часцінай мовы пішацца асобна. Малайчына. Аліна, ну цудоўна. 50 балаў у вас. Такая ж сума у Дашы. Тут быццам бы нічыя. Аднак у Дашы ўжо няма такой магчымасці, а ў вас яна яшчэ ёсць. Павялічыць вашу суму балаў на 10, на 20, на 30, на 40 і на 50. Хочаце? Я думаю, я не буду павышаць. Застануся сваёй колькасцю балаў 50. Ну што ж, гэта ваша права. Я віншую вас, Аліна. Дзякуй. Нашы фіналісткі атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэтыя цудоўныя кубкі сёння я з задавальненнем перадаю дзяўчатам, бо у нас сёння нічыя. Аліна, трымайце. Дзякуй вялікі. Дашачка, трымайце, калі ласка. Гэтыя кубкі цяпер вашы, валодайце. Дзякуй вялікі за гэты вопыт. Мне вельмі спадабалася гульня. Гульня была не лёгкай, але вельмі цікавай. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.